Прывітанне, сябры! Мяне завуць Ягор, вы на канале Патэльня, а значыць, ніхто не сыдзе галодным. Колькі вы ведаеце блюдаў з бульбы? Я ўпэўнены, што кожны з вас без падрыхтоўкі адразу назаве не менш за 5. Але здаецца мне, што тое, што я прыгатую сёння, вы паспрабуеце ўпершыню. Сёння мы прыгатуем надутую бульбу. Гэта цудовы гарнір на ўсе выпадкі. Святочны стол, закуска да піва, да і наўпрост гэта сумастойны гарнір. Для прыгатавання нам патрабуецца 15-20 бульбін. Важліва сачыць за тым, каб усе бульбіны былі прыблізна аднаго памеру. Таксама нам патрабуецца соль. Бульбу трэба добра памыць, бо ніхто не любіць, калі на зубах рыпае песок. Я нават карыстаюся жорсткай шчоткай, пасля чаго высцілаем бульбу на папяровы ці баваўняны рушнік, каб яна трохі прасохла. Разразаем бульбу пополам, бярем палову бульбіны і макаем у соль, каб трошкі наліпла солі. Далей нам патрэбна ўзяць другую палову бульбіны і пачаць церці адна аб адную. Церці трэба добра. Зараз соль трошкі растварыцца і пачне выдзяляцца крахмалісты белы сок. О, першая кропля. Все, на гэтым моманце я заканчиваю церці і выкладаю бульбу на процівень. Бульбу нарэзалі, і яна ўжо чакае, калі яе надуюць. Дасылаем яе ў печ на 180 градусаў. Чакаем 1 гадзіну. А пакуль у нас ёсць вольны час, прыгатуем тое, без чаго я не ўяўляю надутую бульбу. Тварожная паста з зёлкамі ды чесноком. Бярем тварог. Я беру звычайны тварог у краме. 9, можна 5% тлушчу. Кожны выбірае сам для сабе. Камусьці падабаецца фермерскі, ну а я неплохо з'ем і з крамы. Таксама нам патрабуецца сіта, каб ператварыць тварог у пасту. І трэба цераз сіта лыжкай працерці тварог, каб ён стаў аднародны. Ёсць некалькі варыянтаў прыгатавання такога творагу. Я, напрыклад, люблю, каб ён быў пастай, таму і тру яго праз сіта. Некаторыя любяць, каб тварог заставаўся рассыпісты. Напішыце ў каментарах, які варыянт абіраеце вы. Пасля таго, як нацерлі тварог, бярем буйны букет зёлак. У мяне гэта кроп. І меленька-меленька яго дробненька пачынаем шинковать. Палки выкидаем. Палки никто не любит, палки никто не ест. Засыпаем все в творог. Наступным чином берем чеснок, отделяем 3-4 зубчики. Ну, можно и больше. Так само мелко его шинкуем і додаємо у наш творог. Чеснок треба так само дробненько пошинкувати. Я роблю гэта так. Давлю, увесь давлю обухом ножа, каб ён даў сок і аромат. Пасля чаго меленька рублю яго ножом. Засыпаем до нашага тварагу. І добра вымешваем. Самы час, каб дадаць троху солі. Ну і каб трохі пажаніць усе смакі ў нашым цудоўным блюдзе, дадаем 2 столовые ложки сметаны. І таксама перемешиваем.
Сябры, мы забылі паставіць таймер. І мінула ўжо не гадзіна, а паўтары. Але ведаеце што? Нашай бульбе ад гэтага горш не стала. Паглядзім, што адбылося. Яе ўжо хтосьці надуў. О, які запах! Які запах! Так. Зараз. Дошку. О, ось толькі паглядзіце, якая прыгожая бульба. Вся надулася. Направду кажучы, я сам і не ведаю, хто яе надувае, гэтую бульбу. І што гэта за працэсы адбываюцца, але ж... А як? О, паслухайце. Паслухайце, як яна хрусціць. Чуеце? Гэта корачка залацістая, смачная. Вы толькі паглядзіце, якая прыгажосць. Сябры, я ўжо не магу дачакацца, калі мы паспрабуем, што ў нас атрымалася. Давайте зробім гэта прямо зараз. Я нават праглынуў язык. Вось паглядзіце, яна уся ўнутры прыгатавалася, аддзялілася ад шкіры. І гэта вельмі смачна. Я не магу спыніцца. Што вы паглядзіце. Вось так. Вось менавіта так я ўжываю гэту бульбу. Ведаеце што, сябры? Вы абавязкова павінны гэта паспрабаваць. Гэта вельмі смачна. Так што лайк, подписывайтесь на канал. З вами быў Ягор. Гэта канал Патэльня. Смачна есці.